Пришло время обсудить удаленный ролик с канала Координационного совета. Медыйная група Координацыйнай рады пачала сваю працу, зняла відэа, выклала яго на YouTube канал, а яго адразу и выдалили. Мы независимые блогеры. Мы люди, которые точно знаем, как важно оставаться независимыми. И поэтому в Координационном совете мы ни с кем не согласовываем ни сценарии, ни ролики. Як я бачу сітуацыю, відэа не спадабалось былому спікеру Ягораву і ягонай фракцыі. Лепшыя людзі Координацыйнай рады, адданыя Беларусі да апошняй каплі крыві, я маю на ўвазе самого Андрэя Ягорава, Віталя Рымашэўскага і бізнесоўца, эканаміста, эксперта па ўсіх пытаннях і найвядомейшага блогера Александра Кныровіча. Дык вось, яны паднялі вэрхал за тое, што Ягорава зноў у невыгаднай, незручнай пазіцыі падсвяцілі з яго спічам наконт Александра Лукашенко. Егоров предложил признать легитимность диктатора Лукашенко. Я признал. Егоров считает, что делегитимация Лукашенко не состоялась, и легитимность режима в глазах белорусов растет. Шчыра кажучы, мне такая рэакцыя фракцыі Прокоп'ева-Егорова вельмі спадабалася. Значыць, відос годны. А я вас зараз заклікаю падпісвацца на наш тэлеграм-канал. Там шмат чаго цікавага бывае. Пасля таго, як відэа удалілі, спікерка і віцэ-спікерка пачалі прабачацца перад усімі. За што? Незразумела. За тое, што на канале было выказана ацэначнае асабістае меркаванне? Дык што? Якая праблема? Што Андрэй Ягораў не можа прыйсці да Шапарова і запіліць з ім відос, у якім ён грунтоўна патлумачыць усім, нікуды не спяшаючыся, чаму злачынца Лукашенко легітымны. Хаця бы на муліметр ці на 2. Несмотря на уход СКС, Турарбекова планирует продолжать сотрудничество с ним, подчеркивая важность политической культуры и конструктивной критики в деятельности демократических сил. По ее мнению, многим делегатам не хватает знаний в области политологии и приверженности принципам, что является критически важным для успеха демократического движения, заявила Маратовна и покинула Координационный совет. А чаму Стася Гліннік, віцэ-спікерка, выбачаецца перад Розай Маратовнай Турарбекавай? Яна што? Я маю на ўвазе, Роза Маратовна недзе пакрыўдзілася, высказалася, што яна абразілась на гэтае відэа. Позже мы узнали, что Роза Маратовна на нас нисколько не обиделась. У статуце не прапісан алгарытм існавання дзеянняў медыягрупы, і таму спікерка і віцэ-спікерка трактуюць гэта, скажем так, як Бог на душу положить. Ці покладе. Герои новостей приняли все это на свой счет, как критику, и начали обвинять нашу команду в непрофессионализме, пояснив, что новости должны предварительно согласовываться с членами КС. Паважаныя чальцы КР, адкажыце, калі ласка, можа, напішыце ў каментах, ці мне аднаму падаецца, што Ягораў нікуды з пасады спікера КР не уходил? В выпуске мы осветили главные события Координационного совета. Самым же скандальным оказалось заявление Егорова о признании легитимности Лукашенко в обмен на политзаключенных. Озвучили также реакцию на это заявление демократических сил, озвучили, что подобную политику в чатах КС начали называть Егоровщиной. Я, калі ішоў у КР, я абяцаў сваім выбаршчыкам, іх было няшмат, такую магутную кампанію правёў Андрэй Ягораў, што іх было зусім не шмат выбаршчыкаў, і я тое, што абяцаў, я заўсёды раблю. Важно понимать, что за 4 года Координационного совета, работы этого самого совета, никто не сделал ни одного документа, который хоть как-то регулирует понимание медиагруппы.
Сейчас я этим занялся. Пока я на этом канале, он будет независимый и нецензурированный. И если как-то окажется, что меня попытается кто-то цензурировать, ни у кого это точно не получится. Либо они меня просто выгонят оттуда, либо ролики будут выходить честными и объективными. Не вздумай нікуди адтуль сыходзіць, а то зноў прыйдзе Арцём Прыпісноў і пачне рабіць відосы, якія вельмі падабаюцца Ягораву, і якія ніхто, амаль ніхто, апроч спецслужбаў не глядзіць. Арцём вось жаліцца ў чаце, што няма цікавасцей у людзей да дзейнасці Каардынацыйнай рады, таму мала хто глядзіць наўпроставыя эфіры. Запытайся ў Андрэя Ягорова, а чаму так? Чаму так здарылася, што пасля ягонай працы на працягу некалькіх гадоў Каардынацыйнай радай ніхто не цікавіцца. І гэта трэба мяняць. Праз медыа Каардынацыйнай рады, праз медыягрупу. Таму што, паглядзі, Арцём, колькі праглядаў на тваіх відэа, а колькі праглядаў на відэа Шапарова. А хто там, Рымашэўскі пішуць, што яны профнездатныя, што яны не могуць рабіць парушаную справу. Егоров заявіў на канферэнцыі, да? Я прызнаў легітымнасць таго, што адбываецца ў Беларусі. Андрэй Ягораў. Пра што мы дыскутуем? Андрэй Егораў прапануе нам прызнаць легітымнасць гвалтаў, забойстваў, рэпрэсій, дэпартацый, закрыцця незалежных СМІ, знішчэння апазіцыйных партый, ліквідацыі грамадзянскай супольнасці. Мне цалкам, як мне падаецца, зразумела пазіцыя Паўла Латушка. Я упэўнены, што ён у будучай новай Беларусі хоча заняць пасаду прэзідэнта краіны альбо штосьці такое ў вышэйшым эшэлоне ўлады. І ён для гэтага працуе. Плённа, не плённа, гэта іншае пытанне. Але, у чым я ўпэўнены, Паўлу Латушка трэба перамога. А вось былому спікеру перамога не патрэбна. Так як у выпадку перамогі новай Беларусі нікаму не будзе патрэбны, на мой погляд, былы спікер. І яго фундацыя зачынится. Работаешь, мы о тебе говорим. Не работаешь, мы тоже о тебе будем говорить. Важно, мы обещали избирателям, что мы будем рассказывать о каждом делегате Координационного совета. Нужно понимать, что моя идея и приход в Координационный совет в медиагруппу заключается в том, чтобы приблизить нашу с вами победу над диктаторским режимом Лукашенко. Я делаю это на волонтерских началах. Мне там не платят заработные платы. Я там трачу кучу времени и сил. Но поверьте, мои нервы и силы не стоят ничего по сравнению с теми силами и нервами людей, которые находятся в заключении. Мы делаем все, что мы можем, и то, чего мы не можем. Для того, чтобы не позволять нас цензурировать, и для того, чтобы говорить правду белорусскому народу. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.